The next speaker is Irina Dubenetskaya, who is a doctor of sacred theology and senior researcher at the Institute of Philosophy of the Belarusian Academy of Science. And Irina was a long-standing friend of Vera, and one of those people on whose help Vera relied in her translations time after time. The topic of Irina Dubenetskaya's paper is «Болючая метафизика белорусской истории», в вершах Vera Rich, Recipe for a Miracle, and All God's Children. The painful metaphysics of Belarusian history in Vera Rich's poems, Recipe for a Miracle, and All God's Children. Можете чувать меня? Чувать. Нормально, вот так можно говорить, да? Можно, вельми добре. Дякую. Good morning, everybody. I'm very grateful for the opportunity to speak at this wonderful symposium and to share some first reflections upon Vera's own poetry. I will speak in Belarusian in order to keep the linguistic balance of our symposium. Болючая метафизика белорусской истории в вершах Веры Рич, Recipe for a Miracle и All God's Children. Будет 4 частки. Першая частка. Вера Рич, голос Беларуси на спрыжаванні культури. Ім'я Вери Рич у беларускай культуры гучыць як сімвол глибокай, амаль містычнай солідарнасці. Британская поэтка, перакладчыца, даследніца, яна стала адной з нямногіх у 20 стагоддзі, хто даў беларускай літаратуры голас у англамоўным свеце. Яе пераклады Янкі Купалы, Якуба Поласа, Максима Богдановича, Владимира Краткевича, Тацяны Сапач і шматлікіх іншых аўтараў увялі беларускую паэзію ў заходні культурны кантэкст. Праца з беларускай культурай і інтэлектуальнай традыцыяй была для Веры, як яна сама казала, life story, даследаванне Беларусі, яе мовы і гісторыі даўжынёй у жыццё. 16-17-гадовай дзяўчынай Вера Рич прыйшла ў прастору беларускай каталіцкай місіі ў паўночным Лондоне. І дзякуючы харызме да маштабу асобы біскупа Чэслава Сіковіча засталася ў арбіце беларускага свету назаўсёды. Вялікі ўплыў на яе светапогляд аказаў отец Александр Нацан, беларускі святар, інтэлектуал, кіраўнік беларускай бібліятэкі і музея імя Францішка Скарыны ў Лондоне. Ён быў для Веры сябрам і ментарам, і яна была глыбока прывязаная да яго. Практычна штодня хадзіла да яго ў царкву спяваць беларускамоўныя набажэнствы. І нават у далёкіх вандроўках казала калегам, што ёй трэба хутчэй вярнуцца ў Лондон, бо хтосьці ж мусіць спяваць на вячэрні ў айца Александра. Менавіта праз Нацана і асяроддзе беларускай эміграцыі Вера Рич глыбока прачула гістарычны і духоўны досвед Беларусі. Яе паэзія, прысвечаная Беларусі, паўставала не так з назірання, як з асабістага ўдзелу, і не так з даследчыцкай цікавасці, як з экзістэнцыйнага суперажывання. Сярод жменькі вераных вершаў з выразнай беларускай тэматыкай два вылучаюцца сваёй пранізлівасцю пачуцця, болю, любові і глыбіннага нутранога ведання беларускай гісторыі. Гэта вершы Recipe for a Miracle, рэцэпт цуду, і All God's Children, усе Божыя дзеці. У іх прарываецца з нацыянальных глыбінь на сусветную паверхню балючая беларуская метафізіка, разуменне драматычнай гісторыі як даўгога крыжовага шляху народу. У абодвух творах Вера Рич упісвае Беларусь у агульначалавечую перспектыву. У першым канцэптуалізуе несправядлівасці беларускага лёсу ў кантэксце ўзаемаадносін з суседзямі і Еўропай, у другім праз беларускую трагедыю 1930-х гадоў расказвае сусветную катастрофу. Другое. Алхімія нараджэння. Recipe for a Miracle як magnum opus. Я прочитаю пачатак верша Recipe for a Miracle. Цалкам чытаць я не буду, это вельмі даўгія вершы, адзін і другі. First take a land. There is no free space on the map. So hunt around for one that has vanished, eaten, eroded, nibbled to nothingness by its neighbors.
A language scored as a dialect. Studying a history taught as the history of others, and a people long schooled to forget history, race, and tongue. Need this and set aside to prove. They take a flag of simple colors, colors of bone and blood, of bread and wine, water and fire, colors of faith and love, and two, a symbol, spurred and proscribed, and shared, be it said, with a neighbor. Кулінарная форма і герметична сутнасць. Верш Recipe for a Miracle пабудаваны як кулінарны рэцэпт, але гэты прыём адначасова іранічны і сакральны. З аднаго боку, нацыя гатуецца як хлеб, з другога, працэс мае выразныя літургічныя канотацыі. Chalice of time, кубак часу. Кліво авен, печ кліво. Вера рэч аб'ядноўвае побытавыя і гістарычныя, кухню і міф, але за гэтым хаваецца глыбокая алхімічная структура. Recipe for a Miracle паўстае як паэтычная формула алхімічнай трансфармацыі, ператварэння гістарычнай матэрыі пакуты у форму духоўна-палітычнага золата, у цуд нараджэння нацыі. Класічная алхімія апісвае працэс вялікага дзеяння опус магнум як паслядоўнасць стадый нігредо, пачарнення, распад, альбедо, ачышчэнне, і рубедо, ачышчэнне, ачырванення, завяршэння трансфармацыі. Дык вось, нігредо, стадыя распаду. Першы радок first take a lamp адразу задае умоўнасць працэдуры. Зямлю трэба ўзяць, але на мапе no free space, няма вольнага месца. Таму прапануецца шукаць зямлю, якая has vanished, eaten, eroded, nibbled to nothingness by its neighbors, зніклую, выедзеную, выпетраную, выдзеўбаную дашчэнту суседзямі. Алхімічна матэрыя мусіць быць разбурана, каб нарадзіцца ў новай якасці. Далей мова, scored as a dialect, у перакладзе ўжываную хіба дзеля прымаўкі. І гісторыя, taught as the history of others, што выкладаецца гісторыя іншых. Гэта дакладная фармулёўка каланіяльнага досведу. У даследаваннях посткаланіяльнай перспектывы ў дачыненні да Беларусі адзначаецца, што ключавой праблемай была не толькі страта дзяржаўнасці, але і прэстыж мовнай гісторыі. Рэч паэтычнасці скалі гэты велізарны дыскурс у некалькі радкоў. Далей албедо і рубедо, ачышчэнне і завяршэнне. Народ long schooled to forget history, race and tongue. Народ навучаны забывацца. Гэта такі парадокс, сістэмнае выхаванне амнезіі. У метафарычным плане гэта цеста, якое трэба дні і set aside to prove. Нацыя павінна падысці, узняцца, але паслядоўны закваскі памяці. Другая частка вершу будзе сімвалічны шэраг a flag of simple colors, colors of bone and blood, of bread and wine, water and fire, faith and love. Бел-чырвона-белы сцяг інтэрпрэтуецца праз універсальныя хрысціянскія і экзістэнцыйныя архетыпы. Костка і кроў, хлеб і віно, вада і агонь, надзея і любоў. Так нацыянальны сімвал упісваецца ў сакральную сімволіку Европы. Белы – костка, хлеб, вада, надзея. І чырвоны – кроў, віно, агонь, любоў. Гэта не толькі нацыянальныя колеры, але і асноўныя алхімічныя маркеры албедо і рубедо. Памяці як інгрэдыент. Тень четвертой бярозы. Асобнай увагі патрабуе радок тень трох бяроз, дзе мусілі стаяць чатыры. Three virtues, where four should stand. Гэтая вобразная формула ўтрымлівае закадаваную гістарычную памяць. Паводле афіцыйных звестак, у Другую сусветную вайну у Беларусі загінуў кожны чацвёрты жыхар. Там, дзе павінны былі б стаяць чатыры, як поўная мера жыцця, стаяць толькі тры. Бяроза часта асацыюецца жаночым пачаткам, далікатнасцю, плачам, мацярынствам, смуткам. Таму цень трох бяроз можа ўспрымацца як жаночая цень войн, цень разбураных сем'яў. Гэта не гістарычная даведка, а анталагічная няпоўнасць. Краіна абабраная ад месца на мапе, мовы і сімваляў, абабраная і ад самых людзей, і жыве ў цені масавай смерці, што стала часткай яе самасвядомасці. Children conceived after the Wormwood Star, жывіцы зачатыя пад зоркай палын. Відавочная алюзія на Чарнобыль, Wormwood, палын. Працяг тэмпы адабраных жыццяў і адабранага здароўя ў тых, хто ацалеў.
І яшчэ одно адабранне жыццяў. Расстрэлы 1930-х у Кураапатскім лесе пад Менскам. The bones and buttons and bullets of Windflower Hill. Косткі, гузікі і кулі ў кветках Курапата. Windflower. Мімона. Народная назва кветак Курапата. Печ Кліо. Гісторыя як трансфармацыя. Bake it in Clio's oven. Выпякай у печы Кліо. Муза гісторыі. Гісторыя не нейтральная хронологія, а печ, дзе нацыя праходзіць агонь выпрабавання. Паэтка падкрэслівае, што цуд незалежнасці адбываецца when the world is looking elsewhere, калі свет глядзіць у іншы бок. Бо, калі квантавы назіральнік глядзіць на Беларусь, ягонае нежаданне яе бачыць не дае яе хваліць галасаваць у шасцінку. Апроч іншага, гэта дакладная характарыстыка 1991 году. Распад СССР адбываўся на фоне глобальных геапалітычных працэсаў, і беларускі выпадак не быў у цэнтры ўвагі, што паспрыяла беларускай незалежнасці. Апошняя страфа ўводзіць галасы скептыкаў, вонкавых і ўнутраных. One of the winter time of warmth and light to be bought from a wealthy neighbor. Хтосьці адразу пачне нагадваць пра асцярожнасць, пра тое, што блізка зіма, што цяпло і святло набываюцца ад заможнага суседа. Тут прачытваецца тэма энергетычнай залежнасці і страху перад самастойнасцю. Аднак паэтка верыць у поспех. Ignore these oracles, friend. Не зважай на гэтай перасцярогі, дружа. Не слухаць прарокаў страху. Фінальны вобраз – хлеб, загорнуты ў лён і упрыгожаны валошкамі. І сябры, у якіх раптам навярнуліся ўсе скептыкі і недобразычліцы. Вярталі беларускую Европу. А намер – take the waiting chair at their banquet table. Абвясці, што ідзеш заняць сваё крэсла на іхняй бяседзе, адсылае да купалавых слоў. Занимай, Беларусь, молодая моя, свой пачэсны пасад між народамі. Метафізіка цуду. Беларусь як спраўджаная немагчымасць. Чаму у нас з'явіўся рэцэпт цуду фігуруе менавіта слова цуд, міракл? З пункту гледжання гістарычнага рацыяналізму існаванне незалежнай Беларусі ў канцы 20-го стагоддзя гэта сапраўды цуд. Падзея, верагоднасць якой імкнулася да нуля. Паводле класічных тэорый нацыябудаўніцтва для фармавання нацыі неабходны шэраг умоў. Моцная нацыянальная эліта, адзіная літаратурная мова, выразная гістарычная традыцыя. Калі прымяніць гэты чек-ліст да беларускай гісторыі, вынік будзе несуцяшальны. Вера Рыч у першай страфе свайго рэцэпту фактычна пералічвае ўсе пункты, па якіх Беларусь правальвала гэты гістарычны іспыт. І вось тут пачынаецца цуд. Насуперак усяму, гістарычнай лопіцы, палітычнаму ціску, культурнай экспансіі, масавым рэпрэсіям і прыцясненне мовы і культуры гэты народ не знік. Ён захаваўся. Гэта і ёсць спраўджаная немагчымасць. Менавіта таму Вера Рыч выкарыстоўвае не палітычны тэрмін стварэння нацыі, а менавіта метафізічны цуд. Цуд – гэта парушэнне натуральнага парадку рэчаў. Беларускае выжыванне і адраджэнне – гэта парушэнне законаў гістарычнага дэтэрмінізму. Доказ таго, што акрамя геапалітыкі існуе яшчэ і метафізічная упартасць, воля да жыцця. Трэцяе. Анамнез траўмы, All God's Children і антропалогія абутку. Верш All God's Children мае складаную інтэртэкстуальную структуру. Ён пачынаецца з антычнага рытуалу. A coin for Харон, new shoes for the road, монета для Харона і новыя чаравікі ў дарогу. Рымская традыцыя хаваць памерлых з манетай і абуткам інтэрпрэтуецца як sound logic, гучыць лагічна, музыкальным гідам, што адразу адсылае ў далёкае мінулае, якое стала памяццю і падмуркамі еўрапейскай сучаснасці. Далей спасылкі на Мерліна, Данте, Джона Бетфорда, Льюіса, Авакума, рабоў плантацый. Вера Рыч праходзіць праз розныя культурныя матрыцы разумення смерці. Але кульмінацыя – беларускія курапаты. The death of Курапаты, Windflower Hill, where beneath pines, among bones and bullets, so many shoes survived the march to death. Я вяртаюся думкою да загіблых у Курапатах, названых паводле вясновых кветак, дзе пад соснамі сярод костак і куль гэтак шмат чаравікоў перажылі дарогу ў смерці. Абутак становіцца цэнтральным сімвалам жыццёвай дарогі і дарогі ў смерці. Паэтка падрабязна пералічвае віды абутку, знойдзенага ў расстрэльных ямах. Сялянскія боты, гумовікі, зробленыя з старых шынаў, элегантныя жаночыя пантофлі, дабротныя местачковыя скуранкі,
Сацыяльны спектр ахвяр вялікі. Гэта паэтычны каталог, які нагадвае прыём Уолта Вітмана. Асабліва пазначная формула not who they were, but what kind, what genus of people perished there. Не кім яны былі, а чым, які від, які сорт людзей загінуў там. Пытанне не пра індывідуальную ідэнтыфікацыю, а пра антрапалагічны тып. І адказ peasant and scholar, poet, clerk and worker, all trades, all grades of life. Селянин и ученый, поэт, чиновник и работник, все профессии, все свои життя. Это весь народ. Диалог с Джоном Доном. Вера Річ перегукується з Джоном Доном з його славутим «Поким дзвонить дзвон». Never send to know for whom the bell tolls, it tolls for thee. Вера трансформує формулу. Do not send to find for whom the bell tolls. Ask rather whom the shoe fits. Не посилай довідатися, поким дзвонить дзвон, майстра Дон. Учись спитайся, кому підходить чародій. І коли звуком буквы символів універсальної взаємозв'язаності, то чародік є матеріальний доказ. Чародік може підійти кожному з нас, бо всі ми з одного онтологічного статусу. Фінал. For snugly it fits thee and him and her and ye and likewise me. Бо ён зручна падыходзіць табе, і яму, і ёй. І так, гэта сама і мне. Гэта інклюзіўная градацыя «the», «him», «her», «ye», «me» паэтычна рэалізуе назву «Усе Божыя дзеці». Гэта формула чалавечнасці, дзе няма чужога болю, дзе ў пералік асабовых знайменнікаў улучшаная і сама аўтарка. Назва як тэалагічны прысуд. Фраза «all God's children» мае падвойнае паходжанне. З аднаго боку, гэта основатворная ідэя хрысціянства. Усе людзі з'яўляюцца дзецьмі Божымі і роўнымі ў яго вачах. З другога боку, гэта назва і іх матыў афраамерыканскіх спірічуалаў. All God's children got wings. І асабліва All God's children got shoes. Для рабоў гэтая фраза была крыкам надзеі і сцвярджэннем уласнай годнасці перад тварам сістэмы, якая аднаўляла яму чалавечнасць. У кантэксце курапатаў назва гучыць як радыкальная этычная з'ява. Сярод расстраляных усе прафесіі, усе слаі жыцця, гэта усе Божыя дзеці. Назва дэканструюе савецкую мову выключэння, вяртае ахвярам першасную антолагічную годнасць і універсалізуе трагедыю. Чацвёртае і апошняе. Дыптых болю і надзеі, суадносіна двух вершаў. Калі чытаць «Recipe for a Miracle» і «All God's Children» разам, яны ўтвараюць паэтычны дыптых, светлы і цёмны бок аднаго вобраза. Першы верш пра нараджэнне, другі пра смерць. Першы пра хлеб, другі пра чаравікі. Першы пра цуд паўстання, другі пра анталагічную катастрофу. Важна, што курапаты з'яўляюцца в абодвух вершах. Гэта структурная сувязь, магіла ўваходзіць у рэцэпт суду. Незалежнасць не вынік забыцця трагедыі, а вынік яе інтэграцыі. Беларусь як суд не адмяняе курапаты, яна улучшае іх у сваю ідэнтычнасць. Так паўстае парадаксальная формула. Беларусь гэта ўваскрасенне, якое не адмаўляе ўкрыжаванне. У хрысціянскай сімволіцы гэта паскальная логіка, пра смерць да жыцця, пасланне надзеі, верш і этычны акт. Для самой Веры Річ Беларусь не аб'ект вонкавага назірання, а прастора асабістага этычнага пошуку. Яке перакладчыцкая праца «toiling through and coining terms» становится формой служения памяти. Ее поэтичное «ми» у финале курапатского верша актом самоуключения у агульную историю болю и отказности. Для яе Беларусь не малая культура, а место, где вырашаюцца фундаментальныя пытанні чалавечай годнасці. Яна глядзіць на Беларусь з Еўропы, але не зверху, а з салідарнасцю. Паэтычны дыптых Веры Річ «Recipe for a Miracle» і «All God's Children» утварае цэласную канцэпцыю беларускай гісторыі як валькучай плённай метафізікі. У гэтых вершах Беларусь паўстае не як перыферыя імперскіх наратываў, а як гісторыя глыбокай трансфармацыі, дзе гістарычныя матэрыі пакуты ператвараюцца ў формы сэнсу. У «Recipe for a Miracle» паэтка прапануе алхімічную мадэль нацыястварэння, пра стадыю распаду і забыцця, праз негрэду каланіяльнай размытасці. Беларусь праходзіць ачышчэнне памяцю слязьмі, каб у печы хлева нарадзіць хлеб, знак жыцця, супольнасці і годнасці. «All God's Children» раскрывае другі цёмны полюс гэтай жа рэчаіснасці. Курапаты становіцца месцам, дзе гісторыя агаляе сваю крайнасць, смерць без суда, пазбаўленне імені. Але ў выніку трагедыя выводзіцца з нацыянальнай замкнёнасці ў агульначалавечы кантэкст. Балючая метафізіка беларускай гісторыі ў яе вершах
Гэта разуменне таго, што цуд нараджаецца з пакуты, а нацыянальная памяць мае сэнс тады, калі яна адкрытая універсальнай салідарнасці. У гэтым не толькі літаратурная, але і маральная веліч веры рэч. Thank you for your attention.